служачы яшчэ ў Гальшанах калісьці, будучы на катэхезе, у дзяцей, якія былі 7-8 класу, запытаўся, ці хочуць яны быць святымі. З аднаго боку, адказ быў вельмі просты, а з другого боку дастаткова складаны. Чаму? Ну, бо адказ быў вельмі просты. Не хацяць. 8 клас уже дастаткова дарослыя дзеці, каб усведамлялі сабе тое, што кажуць. Я пытаюся, чаму? І тут сапраўды было нешта такое, што змусіла мяне падумаць аб тым, як чалавек уяўляе сабе святасць. Яны адказалі, а там нічога клёвага няма, каб быць святым. Это, говорит, не катит. Ну, вядома, сучасная мова не катит, не клёва. Пытаюся, чаму не клёва? Ну, як гэта? Трэба ўвесь час маліцца, трэба ўвесь час пасціць, гаварыць, трэба ўвесь час да касцёла хадзіць, гаварыць. Ні табе пагуляць, ні табе патанцаваць, ні табе нічога. Як паглядзіш на гэтыя вобразы, дык гэтыя святыя ўвесь час такія смутныя і ніякія. Ведаеце, клопат у тым, што я тады задумаўся, як чалавек прымае святасць. Што чалавек разумее пад словам святы? Як мы сабе уяўляем гэтую святасць? Ну, бо ад таго, як мы яе уяўляем, залежыць таксама, да чаго мы імкнемся, што мы хочам атрымаць. Бо я калісьці ў Маскве сустрэў такую жанчыну, якая таксама хацела быць святой. Яна была іконапісаркай, пісала іконы, вельмі шмат вучылася, кожную ікону, якую пісала, яна укладала сябе, вельмі шмат малілася, пасцілася. Это быў чалавек, это быў цень чалавека нават. Бо ніколі нідзе яе практычна не было магчымасці заўважыць. Заўсёды дзесьці там прашмыгнула, ціхутка, так далее, так далее. Клопат быў у тым, што яна ніколі не усміхалася, ніколі радасць не рысавалася на яе твары. Чаму? Ну, бо гэта супраць боязі Божай казала. Бо таксама імкнулася да святасці. Гэта яна так вось разумела святасць. Клопат у тым, што святасць і святы, ён беспасрэдна таксама злучаны не толькі з Богам, але таксама з намі, бо гэта мы пакліканы дзеля таго, каб быць святымі. І не там, а ўжо цяпер і тут. Ну тады пытанне, а як? Як быць святым? Ці сапраўды толькі тое, што я пералічыў, пасціць, маліцца, увесь час тутай у капліцы сядзець, вось. Я задаў ім другое пытанне таксама. Я задаў ім пытанне, а ці яны хацяць быць шчаслівымі? Вау! А хто бы не хацеў быць шчаслівым? Усе хацелі. Я тады запытаўся, а што вы можете ахвяраваць? На што вы можете пайсці дзеля таго, каб быць шчаслівымі? Ну і тады сапраўды адказы былі такія, як чакаў. Большасць згадзілася бы на ўсё, каб толькі быць шчаслівым. Заплаціць вялікія грошы за шчасце. Працаваць увесь час, але каб быць шчаслівым. І цяпер святым быць не хоча, бо шмат працы трэба, шмат ахвяры, а шчаслівым хоча і гатовы пакласці на тое, каб быць шчаслівым, шмат грошай, шмат працы, шмат ахвяры. Ведаеце, па латыні слова «шчаслівы» і «благаслаўлёны» гэта тое самае слово. «Беатус». І тое, што мы сёння чулі ў Евангеліі. Шчаслівыя убогія духам, шчаслівыя засмучаныя, шчаслівыя лагодныя і так далей. Гэта не проста шчаслівыя, это благаслаўлёныя. Это тыя, хто з Богом, іначе кажучы, святыя. Клопат у тым, што мы вельмі кепска і дрэнна разумеем слова «святы», «святасць». Мала таго, мы вельмі кепска і дрэнна разумеем слова «шчаслівы» праз гэта. Чаму? Бо з чым мы злучаем гэтае слова «шчаслівы»? Ну вось, дарослы, з чым вы злучаеце слова «шчаслівы»? Радасць,
супокой, здоровье. Ну, благополуччя. Ведаєте, молодь вельми часто, ой, старіші трохи так інше, але молодь вельми часто слово щастя злучають з іншим, з приємністю. Для них тоді щастя, коли приємність дознають. Це ось таке, як дитё. Дайте дитяті 2 кілограма цукерок і побачите щастя. Так. Тільки це дитё доростає, йому вже мало 2 кілограми. І лепей не цукерок, а грошей. Бо за гроші він більше купить, і не тільки цукерки. Ось ця приємність у різній постаті. Ці це фізична, ці це культурна приємність, ці це емоціональна приємність. Різна, але приємність. Чоловік злучає приємність зі щастям, розуміючи, що коли буде приємно, то буде щасливий. Це не те щастя, в яким каже Бог. Ну бо яке може бути щастя, коли яни убогі духом, або засмучені, або лагодні, або голодні, або милосердні, або тих, яких переслідують весь час. Яке це щастя? Ні. Христос, коли прийшов перший раз після свого з мертвих повстання до учнів, що він сказав, що він їм запропонував? Супокой. Супокой вам, каже. Так ось щастя, це перш за все супокой, який Христос дає. І тепер нельга його розуміти, як той супокой, який ось часами чоловік собі уявляє в житті. Супокой Божий – це не тая ейфорія, яка існує. Ну, бо, ведаєте, наркоман, чи там п'яниця нап'ється, наркоман собі ось так само дозу прийме і він у супокої, він у нірвані, він у ейфорії. Це не той супокой. Чоловік може мати свої клопоти у житті, чоловік може мати свої проблеми у житті, відомо, бо це життя. Але там у серці, одно з них усіх проблем, клопотів і так далі, є супокой. Він не боїться цього усього. Чому? Бо своє життя, свої відносини, свою сім'ю, це все він будує на вірі, на надії і на любові. І тоді справді цей супокой є. І тоді справді щастя панує у серці чоловіка. Святость – це не що інше, як подобенство до Бога. Святость – це не що інше, як наближення до Бога. А ми, живучи на цій землі, користуючись з того, що Бог створив, маємо можливість так само і радуватися, і удільничати у неких супольних, тут і огульних мероприємствах. Святость – це перш за все Бог у серці, дорогенькі мої. Ягоні загади. Це не тільки смуток, пост, молитва. Ні. Це життя. Усе життя, яке є. У повноті своїй. І об этом нельзя забуватися. Це треба вміти зрозуміти і прийняти. І тоді справді ми захочемо бути святими. Бо святость і щастя – це будуть речі, які будуть злучатися поміж собою. Це буде то саме разом. Тому, коли хочете бути святими, повинні бути щасливими. А коли хочете бути щасливими, від святості тоді не утечете. Треба бути святим. Тому, коли ласка, молитеся і просите Бога, просите так само этих усіх заступників небесних, щоб допомогли вам бути святими, а тоді щасливими будете. Амінь.